Калі спытаць у любога жыхара нашага аграгарадка, якіх даследчыкаў мясцовай гісторыі і культуры ён ведае, першы, каго ён назаве, канешне ж, будзе Вольга Лысевіч, дырэктар Корнацкага дзіцячага сада, базавай школы, настаўнік беларускай мовы і літаратуры, якая апантана вывучае культуру не толькі вёскі Корнаць, але і ўсяго Свіслацкага раёна. Нарадзілася наша гераіня на Свіслаччыне, у вёсцы Лаўрынавічы. Дзяцінства сярод маляўнічай прыроды, рэшткаў былой панскай сядзібы на хутары Юзафполь безумоўна паўплывала на светапогляд дзяўчынкі. Скончыўшы дашкавіцкую сярэднюю школу, Вольга паступае ў Ваўкавыскае педагагічнае вучылішча, якое ў 1996 годзе закончыла з адзнакай. І, як кажуць у народзе, дзе нарадзілася, там і прыгадзілася. Вольга вяртаецца на Свіслаччыну, працуе ў Корнацкай сярэдняй школе педагогам-арганізатарам і адначасова працягвае вучобу завочна ў Беларускім дзяржаўным універсітэце. Працаваць і вучыцца было складана, аднак у той жа час і цікава. Каманда сярэдняй школы Корнадзі рэгулярна займала і па сённяшні дзень займае прызавыя месцы на абласных і рэспубліканскіх краязнаўчых конкурсах. У хуткім часе краязнаўчая справа стала сямейнай. Яе сын Мікіта не толькі ўдзельнік і пераможца розных творчых краязнаўчых конкурсаў, але і даследчык роднай гісторыі і культуры Свіслаччыны. Крэатыўны і творчы вучань, быў добра вядомы за межамі раёна. Менавіта Вольга Лысевіч стаяла ў вытоках стварэння музея рушніка ва ўстанове, які быў заснаваны ў 2006 годзе. Настаўнік са сваімі вучнямі па ўсёй вобласці збірала для музея розныя экспанаты, радавалася кожнаму новаму рушніку. Сёння фонды музея складаюць 675 экспанатаў, распрацавана 10 экскурсій для наведвальнікаў. Дзякуючы навыкам, набытым у Ваўкавыскім педагагічным вучылішчы, я навучылася па спецыяльнасці працоўнае навучанне. Вольга не толькі пачала ствараць рушнікі сама, але і вучыць гэтаму майстэрству дзяўчынак. У выніку з'явілася новая экспазіцыя «Сучасны рушнік», якая па сённяшні дзень налічвае 62 экспанаты. Дзякуючы зацікаўленаму настаўніку, а на сённяшні дзень ужо дырэктару установы, школьны музей супрацоўнічае з музеямі раёна. Вынікам такой работы стала рэалізацыя праекта «Страчаная спадчына Свіслацкага краю» сумесна з музеем лесу Дабравольскага дзіцячага сада сярэдняй школы. Яркім і захапляльным стала ў 2020 годзе супрацоўніцтва са Свіслацкай газетай, якое праяўлялася ў публікацыі матэрыялаў праекта «Здабытае страшнае». З мэтай паглыблення ведаў вучняў сярэдніх і старэйшых класаў у накірунку вывучэння гісторыі і культуры свайго рэгіёна у школе пры музеі рушніка яна стварыла навуковае грамадства «АКМА». Нашы вучні разам з Вольгай Александраўнай праводзяць экспедыцыі, вывучаюць абрады рэгіёна, народныя рамёствы. Падчас гэтых паходаў мы на свае вочы пераканаліся, што вёскі і дагэтуль застаюцца невычэрпнай крыніцай фальклору, этнаграфіі, народных промыслаў. Вынікам гэтых экспедыцыйных даследаванняў сталі працы вучняў. У кожнай рабоце, акрамя тэарэтычнага, ёсць практычны вынік.
У працэсе даследчай дзейнасці навучэнцы авалодваюць рознымі прыёмамі і навыкамі краязнаўчай і музейнай прафесійнай дзейнасці, а ў ходзе краязнаўчых пошукаў асновамі многіх навуковых дысцыплін, не прадугледжаных школьнай праграмай, вандруючы па родных мясцінах, вывучаючы помнікі гісторыі і культуры, знаёмячыся з дакументальнымі аб'ектамі, вучні атрымоўваюць больш канкрэтныя і вобразныя ўяўленні аб гісторыі, культуры і прыродзе сваёй вёскі, школы, вучацца разумець, як гісторыя малой радзімы звязана з гісторыяй Беларусі, як розныя гістарычныя, палітычныя і сацыяльна-эканамічныя працэсы, якія адбываюцца ў свеце, уплываюць на развіццё гэтых працэсаў у роднай вёсцы, школе. На думку гераіні, сучасны краязнавец павінен быць чалавекам апантаным, крэатыўным, хадзячай энцыклапедыяй, неабыякавым, сумленным, умець зацікавіць дзяцей. Тады будзе плён, дзеці павінны ўспрымаць цябе як свайго таварыша. А яшчэ сучасны настаўнік-краязнавец павінен актыўна папулярызаваць сваю справу з дапамогай інтэрнэт-рэсурсаў. Менавіта з удзелам Ольгі Аляксандраўны створаны інтэрнэт-рэсурсы, віртуальны музей ручніка і «Чым хата багата». Электронныя рэсурсы разлічаныя як на навукоўцаў-анамастаў, так і на простых карыстальнікаў. Яны могуць дапамагчы даследчыку ў збіранні матэрыялаў, яго сістэматызацыі і прадстаўленні вынікаў, здольны надаць новы кірунак навуковай дзейнасці. Апантана улюбёная ў свой родны край Вольга Лысевіч яшчэ піша вершы. Усе яны прысвечаны роднай свіслачыне, вёскам і людзям, якія тут жывуць і працуюць. Зямля моя такая, якой няма нідзе, спакойная, святая, і ў радасць, і ў журбе, бязмежная, прасторная, вялікая і зорная, балотная, рачная, лясная і азёрная.